Вітаю усіх! Сегодня мы с вами нырнем у свет поэзии и поспробуем разобраться, что ж такое жанры лирики. Мы даведаемся не толькі про тое, як можна класіфікаваць вершы, але і, што самае цікавае, адкрыем сакрет таго, што іх усе аб'ядноўвае, ператвараючы звычайныя словы ў сапраўдную магію. Але перш чым пачаць, давайте просто задумаемся, а што менавіта робіць адзін верш творам пра каханне, а другі пра прыроду? Якія такія нябачныя ніткі дазваляюць нам амаль адразу аднесці яго да пэўнай катэгорыі? І адказ на гэтае пытанне насамрэч хаваецца ў адном, але вельмі важным паняцці – у паняцці жанру. Такім чынам, наш план на сёння. Спачатку мы вызначым, што ж такое літаратурны жанр, потым разгледзім усю палітру лірычных жанраў і пабачым, як яны могуць пераплятацца. Далей паглыбімся ў самую сутнасць паэзіі, у лірычнасць. І напрыканцы убачым, як з усяго гэтага нараджаецца музыка. Ну што ж, пачнем з самага пачатку. Каб разабрацца ў разнавіднасцях, трэба спачатку зразумець аснову. Так што ж гэта такое літаратурны жанр? Вось перад намі афіцыйнае вызначэнне. Жанр – гэта, па сутнасці, тып твора. Але тут ключавая фраза ў адзінстве зместу і формы. Што гэта значыць простымі словамі? А тое, што важна не толькі пра што напісана, але і як менавіта гэта зроблена. Скажем, калі мы бярем дэтэктыў, мы чакаем загадку і расследавання. Гэта змест. Але таксама чакаем напружанай атмасферы. А гэта ўжо форма. Тое ж самае і з паэзіяй. У кожнага жанру ёсць свой унікальны пашпарт з асаблівых прыкмет. Добра, з асновай разабраліся. А цяпер да самага цікавага, да асноўных катэгорый, на якія падзяляецца лірыка. Можна сказаць, што гэта палітра фарбаў, з якой паэт стварае свае карціны. Так, паводле зместу вылучаюць 4, скажем так, асноўныя кірункі. Грамадзянская лірыка – гэта калі паэт гаворыць як грамадзянін, пра родзіну, гісторыю, пра агульны боль. Пейзажная – гэта спроба намаляваць словамі захад сонца ці ранішні туман. Філасофская – гэта вечнае пытанне пра сэнс жыцця, пра сусвет. Ну а інтымная – гэта голас душы. Тут усё пра каханне, сяброўства, самае асабістае і глыбокія перажывання. Але ведаеце, што самае цікавае? У мастацтве, як і ў жыцці, рэдка бывае нешта чорна-белае. Межы тут вельмі умоўныя, і жанры могуць перацякаць адзін у аднаго, ствараючы нешта абсалютна новае. І вось творчасці Янкі Купалы – гэта проста ідэальны таму прыклад. Вось вам, калі ласка, класіка грамадзянскай лірыкі. Дакладней яе патрыятычнай плыні. У вершах малітвай роднае слова Янка Купала выказвае свае самыя глыбокія пачуцці да бацькаўшчыны, сваю трывогу за яе лёс. Гэта голас патрыёта, які выкарыстоўвае паэзію не проста як прыгожыя словы, а як зброю, як малітву за свой народ. А цяпер зусім іншая гісторыя. Верш «Жняя». Гэта ўжо інтымная лірыка. Тут Купала з грамадскага трыбуна ператвараецца ў закаханага мастака. Ён ужо не разважае пра лёс нацыі, а захапляецца адной канкрэтнай дзяўчынай, услаўляючы яе прыгажосць, дасканаласць, працавітасць. І праз яе вобраз паказвае ўсю прыгажосць беларускай душы. А вось тут мы бачым, як гэтыя межы проста знікаюць. Верш «Явар і Каліна» з аднаго боку, канешне, гэта інтымная любоўная лірыка, але ж паглядзіце, як ён гэта робіць. Праз вобразы прыроды, Явара і Каліны, магутныя сімвалы, паэт і раскрывае пачуцці закаханых. І вось так, на скрыжаванні кахання і прыроды нараджаецца сапраўдны шэдэвр, які ўжо немагчыма ўціснуць у нейкія адны вузкія рамкі. Мы пабачылі, што верш можа быць і пра родзіму, і пра кахання, і пра прыроду адначасна. Дык што ж іх усіх аб'ядноўвае? Што робіць іх менавіта вершамі, а не проста тэкстам? Існуе адна такая фундаментальная якасць, можна сказаць, душа паэзіі. І называецца яна лірычнасць. І гэта не проста нейкі там навуковы тэрмін. Гэта, па сутнасці, та самая іскра, якая і ператварае набор слоў у верш. Гэта тое, што мы адчуваем сэрцам, нават калі яшчэ не паспелі вызначыць жанр. Але з чаго ж яна складаецца, гэтая лірычнасць?
Гэта цэлы кактэйль. Па-першае, характар выказвання. Заўсёды вельмі асабісты, шчыры, нібы паэт дзеліцца з намі нейкай таямніцай. Потым лексіка і тропіка. Гэта ўсе гэтыя незвычайныя словы, яркія метафоры, параўнанні. Далей сінтаксіс, то бок як пабудаваны сказы. Яны могуць быць кароткімі, нібы усхвалёванымі, або доўгімі, распэўнымі. Ну і, канешне, рытм і гукапіс. Гэта ўнутраная мелодія, паўторы гукаў. І вось усё гэта разам і стварае галоўнае, тую самую меладычнасць, адчуванне музыкі. І вось гэтая ўнутраная музыка слова, яна ж не можа проста так заставацца на папера. Яна нібы просіцца вонкі. І так мы прыходзім да самага лагічнага выніку, да ператварення верша ў песню. Вось гэтая цытата ўсё ставіць на свае месцы. І гэта ж сапраўды так. Паколькі лірычныя тэксты ўжо самі па сабе на палову песні, яны нібыта самі просяцца на музыку. Можна сказаць, паэт ужо стварае мелодію, толькі запісвае яе не нотамі, а літарамі. А кампазітару застаецца толькі пачуць гэтую схаваную музыку і даць ёй голас. І вось вам жывы доказ. Вершы, пра якія мы сёння гаварылі, яны ж не засталіся ў кнігах. Яны атрымалі другое жыццё. Явар і каліна на музыку Юрыя Семенякі, малітва на музыку Олега Молчана, жняя на музыку Анатоля Багатырова. Гэтыя песні ведаюць тысячы людзей, якія, магчыма, нават ніколі не чыталі арыгінальных вершаў. І гэта, бадай, найлепшы доказ таго, як паэзія, дзякуючы сваёй музычнасці, становіцца сапраўдзі народнай. І напрыканцы хачу пакінуць вас з такім пытаннем для роздуму. Што ж насамрэч робіць паэзію вечнай, здольнай кранаць сердце праз дзесяцігоддзе і стагоддзе? Выразна акрэслены жанр, які дапамагае нам яе зразумець? Ці ўсё ж такі яе ўнутраная, універсальная музычнасць, якая гучыць на мове пачуццяў, зразумелай кожнаму? Дзякую за ўвагу.